А хто не, долучайтеся, калі ласка. Шановныя калегі, можна прыхоўваць трывогу, гнеў, хвалявання, надзеі за іранічнымі інтанацыямі не заўсёды выпадае. У гэтыя дні змешаных, трывожных і складаных пачуццяў, я думаю, некалькіх словаў, каб іх апісаць, не хопіць, мы рызыкуем і пачынаем 4-дзённы марафон, фестываль, які можа быць самы важны для людзей, якія знаходзяцца, месцяцца, перабываюць вакол кнігі, цуду яе з'яўлення, цуду, калі твая кніжка робіцца яшчэ кніжкай чытача, і уся наша шматпакутная ў сваёй гісторыі літаратура працягвае выжываць, развівацца і спадзявацца на лепшае, як мы для Беларусі сёння. Мы вагаліся з калегамі. Аднойчы, як вы разумееце, з зразумелых прычын перанеслі праз пандэмію з весны на восень наш фестываль. Але мы не ведалі, што прычын трывожыцца зробіцца нашмат болей з таго часу. Ніколі мы яшчэ не пачыналі фестываль ва ўмовах гвалту, ва ўмовах вайны, сістэмы з сваім народам, з сваім грамадствам. Так? Але адначасова можам сказаць, нечакана для ўсіх у нас з'явілася грамадства і народ, і надзеяў для аптымізму таксама вельмі і вельмі паболела. Я прапаную ўсіх, асабліва тых, хто зараз у сядзячым становішчы, згадаць хвілінай маўчання усіх тых, хто гэтым летам і гэтай восенню загінуў за тое, што як мы верылі ў перамены і лепшую Беларусь для нас усіх. Дякую. Мне здаецца, што вот у гэтай сітуацыі байкот і капітуляцыя былі б, мы з калегамі пра гэта падумалі, надта б на руку тым, хто марыць пра іншую Беларусь. Беларусь без незалежнай літаратуры, без кніг, без аўтараў, якія працуюць без цэнзуры і самацэнзуры. Карацей, усё, што мы любім, усё, што мы верым, мы павінны сёння рабіць на суперак. І ўсё абавязкова атрымаецца і будзе жыць як Беларусь, так і беларуская літаратура. Глядзіш, і сякі-такі кніжны рынак у лепшай вольнай дзяржаве у нас з'явіцца. Вітаю на свяце, паўтару, усіх, хто гуртуецца навокал кнігі. 4 дні аўтараў, выдаўцоў, сустрэчы кніг, а яны на стэндах разам з выдаўцамі чакаюць чытачоў. Канешне ж, гэта найперш свята чытачоў, але хай тут чытаецца паэзія, хай тут трываюць інтэлектуальныя дыскусіі, хай тут прэзентуюцца кнігі, якія выходзяць, і гэта неймаверны цуд насуперак усяму, што ў нас гэтыя месяцы здарылася. Я б хацеў, па-першае, шчыры дзякуй установе культуры «Кніжны офіс». Недзяржаўная арганізацыя, якая ставіць сваімі мэтамі папулярызацыю беларускай літаратуры і пашырэнне яе чытацкай аўдыторыі. Дзякуй усёй камандзе фестывалю, усім партнёрам. Мы кагосьці абавязкова выцягнем на сцэну, а камусьці падзякуем завочна, але самы актыўны, бадай што сябра нашай каманды, каардынатар фестывалю, філосаф Павел Баркоўскі, філосаф, які з пачуцця салідарнасці і супраціву сышоў з адной вышэйшай навучальнай установы, патрабуючы праўды. Я пра Паўла Баркоўскага, Паша, калі ласка, на сцэну, і твае словы.
Дзякуй вялікі, дзякуй усім, хто прыйшоў. Тыя, хто збіраўся раней, ужо, відаць, трошкі надакучыла слухаць мае прамовы. Але у нас сапраўды імпрэзы пачаліся з адкрыцця выставаў, на якія я яшчэ раз хочу звярнуць вашу ўвагу, што цягам ўсіх дзён працы фестывалю вы зможаце не толькі атрымаць асалоду ад бліскучых імпрэз і цікавых гасцей, у вас яшчэ будуць вельмі прыгожыя візуальныя вобразы, якія вы зможаце ацаніць, паглядзець і атрымаць эстэтычнае задавальненне акрамя інтэлектуальнага. Я хочу сказаць, што сапраўды ідэя рабіць кніжны фестываль далася нам вельмі цяжка ў гэтым годзе. Пры тым, што саму ідэю рабіць кніжныя фестывалі мы ўсе вельмі шчыруем і лічым, што без гэтага нам не ўдасца развівацца далей нармальна, развівацца далей годна. Бо кніга гэта насамрэч тое, што лучыць пакаленне, тое, што стварае для нас прастору для роздуму, для пошукаў лепшай долі, тое, што нас натхняе і нас, што называецца, вядзе наперад, як казаў той вядомы рускі паэт, да? Значит, нужныя кніжкі ты в дзяцтве чытаў. Вось, у гэтым годзе мы сапраўды перанеслі нашу імпрэзу на восень. Мы сапраўды не думалі, што гэта будзе настолькі складана, як яно атрымалася, але тым больш можаце ацаніць гераізм тых людзей, якія гэта рабілі. Я перадусім кажу пра каманду прадмовы, пра валанцёры, якія нам дапамагаюць. Ну і ўсім нашым гасцям, якія таксама ў гэты вельмі трывожны час, у час інфекцыйны, у час проста складаны з пункту гледжання асабістай бяспекі, прыйшлі да нас і пачалі рабіць таксама з намі свае мерапрыемствы. Я, напэўна, яшчэ трошкі зацягну больш вашу ўвагу, распавяду, што наогул сабой уяўляе фестываль «Прадмова». Гэта комплекснае мерапрыемства. Мы яго называем менавіта кніжным фестывалем, таму што тут гаворка ідзе не толькі пра літаратурную частку імпрэз, якая, канешне, вельмі істотная і вельмі вялікая ў нас, але гэта мастацтва кнігі ў шырокім сэнсе. Таму у межах фестывалю што ў нас працуе? У нас працуе, як вы маглі пабачыць на ўваходзе, кніжны кірмаш. Кніжны кірмаш пераважна прадстаўлены беларускімі незалежнымі выдавецтвамі, якія неяк змагаюцца на гэтым рынку і не паміраюць, а наадварот выдаюць нам якасную кніжную прадукцыю. Кожны год яны прадстаўляюць свае навінкі, і шмат якія імпрэзы будуць менавіта зроблены па замовах саміх выдаўцоў. Потым у нас працуе некалькі артыстычных выставаў. Ну, вось две вы можете пабачыць тут. Гэта выстава маладых ілюстратараў, беларускіх ілюстратараў, называецца «Арт-прадмова». І прывазная замежная выстава літоўскай кніжнай графікі ілюстрацыі «Сусветная разнастайнасць». Гэта яе назва. Значыць, таксама яшчэ адна выстава, дакладней нават две выставы у нас месцяцца на першым паверсе. Вы іх таксама зможаце паглядзець у свой час. Іх прэзентацыі будуць у бліжэйшыя дні, але гэта выстава коміксаў пра Зайца ПЦ, вядомай рускай, ізраільскай пісьменніцы, журналісткі, мастака Ленор Гаралік, а таксама выстава, якая прысвечаная сучаснаму дэвіянтнаму мастацтву. Гэтай выставы вы таксама з вялікай асалодай пабачыце знізу. Значыць, што яшчэ такога можна сказаць пра фестываль? Ну, перадусім, канешне, хочу падзякаваць
нашим партнёрам-кніжнікам, кніжным выдавецтвам, якія з намі працуюць штогадова. Гэта, я думаю, збольшага вядомыя вам імёны, выдавецтве Логвінаў, Янушкевіч, Галіяфы і менш вядомыя вам, магчыма, выдавецтвы, якія вы зараз на слайдах таксама зможаце паглядзець. В прынцыпе, для нас вельмі істотна, што тыя людзі, якія з намі працуюць, яны ад нас не зыходзяць, а застаюцца з намі працаваць на доўгія часы. Будзем спадзявацца, гэты пералік імёнаў будзе толькі пашырацца разам з развіццём беларускага кніжнага рынку. Ну і, адпаведна, вельмі хочацца, каб гэта быў не проста самы наш такі трывожны і шмат спадзеўны фестываль. Вельмі хочацца, каб гэта быў не апошні наш фестываль, і таму нам будзе вельмі важна, каб да нас прыходзілі людзі, каб у вас была добрая рэакцыя на тое, што вы бачыце, і мы для гэтага вельмі шмат папрацавалі. Вялікі вам всім дзякуй. Апроч несумнеўнай прыемнасці запрашаць на гэту сцэну прысутных, я са змешанымі пачуццямі думаю пра тых удзельнікаў фестывалю, тых, хто дапамагаў нам яго рыхтаваць і збіраўся тут выступаць, якія не могуць гэта зрабіць па зразумелых прычынах. Ведаеце, на міжнародных паседжаннях, скажам, міжнароднага пэн-клубу ёсць такая сімвалічная традыцыя, пустыя крэслы. Вось я паглядаю на некаторыя пустыя крэслы, мне здаецца, што на іх маглі бы сядзець, і гэта сімвалічна тыя нашы сябры, паплечнікі, калегі, якія зараз у зняволенні. Адным з партнёраў нашага фестывалю ёсць еўрапейскі калегіум Liberal Arts у Беларусі, і шмат чаго незменна кожны год робіць філосаф, аўтар цудоўных, патрэбных нам кніг Вольга Шпарага. Я б хацеў, каб мы завочна апладысментамі прывіталі, падтрымалі і паслалі флюіды дабра і салідарнасці ёй туды, дзе яна ёсць і адбывае свае сотні. Вольга Шпарага. Мне б хацелася, даслоўна заўтра Саюз пісьменнікаў будзе ганараваць маладых літаратараў. Яны будуць урачыста атрымліваць дыпломы, але будуць рабіць гэта з асадкам, таму што адзін з найяскравейшых удзельнікаў нашай школы, Даніил Арыянаў, таксама пазаўчора, здаецца, так, апынуўся на Акрэсціна, атрымаўшы 15 сутак. Давайте пашлем флюіды нашай падтрымкі яму. І памятаем зразумела пра усіх літаратараў і нелітаратараў, журналістаў, грамадскіх актывістаў і проста беларускіх грамадзян. Гэта сёння вельмі немала і шмат чаго каштуе. А я нездарма пра гэтую традыцыю сімвалічных крэслаў загаварыў. Адным з актыўных партнёраў нашага фестывалю. На жаль, такія часы, што на чыстай літаратуры засяродзіцца не удаецца, і часам адозваў, заяваў мы пішам і прымаем болей, чым вершаў, перакладаў і прозы. Ось Тацяна Леанідаўна Недбай спрабуе пакінуць гэтую аўдыторыю, а я яе, у прынцыпе, запрашаю выйсці на гэтую сцэну. Намесніца старшыні беларускага пэн-цэнтру, паэтка Тацяна Недбай. Прывітанне, сябры. Я далучуся да агульнага хора суарганізатараў і скажу пра
складаныя ўмовы арганізацыі фестывалю сёлета. І тым больш дзякуй вялікі ўсёй камандзе, якая працавала над гэтым. Вы сапраўдныя героі. Як вядома, існуе некалькі формаў пратэста супраць гвалту і змагання за лепшае. І дзеячы культуры сёння сталі адным з рухавікоў і адной з важнейшых сілаў прагі зменаў. Гэты фестываль, гэта, безумоўна, таксама наш унёсак у адстойванне лепшай будучыні для нашай краіны, таму што культура – гэта менавіта тое, што кшталтуе гэтыя змены і тое, што робіць іх трывалымі і магчымымі. Таксама заклікаю гасцей і удзельнікаў фестываля. Мы дбаем пра бяспеку вашу і вашых блізкіх і вашых суседзяў. Калі ласка, па магчымасці карыстайцеся маскамі, антысептыкамі, якія ў нас ёсць, антысептыкі ёсць. І, канешне, заклікаю таксама скарачаць, датрымлівацца дыстанцыі паміж вамі і скарачаць дыстанцыю можна паміж сцэнай і удзельнікамі. Таму што мы ўсе павінны выжыць у гэтай сітуацыі, і перад намі яшчэ шмат працы, якую мы абавязкова павінны зрабіць. Дзякуй вялікі. Давайте пару словаў пра нашых міжнародных партнёраў, якія адначасова і тут з намі у Менску, але у перафразуючы Леца, нават моя майка крышачку перафразуе Станіслава Ежы Леца, людзі пачуваюцца самотнымі. Гэта формула, якую яго нават Джон Леннон запазычыў, да? Таму што замест мастоў будуюць муры. Мур, безумоўна, мусіць хутка рухнуць, а мы дзякуем людзям, якія будуюць гэтыя масты. Дыпламаты, прадстаўнікі міжнародных культурных фундацый. Павал пачаў казаць пра выставу. Гэта зрабілася магчымым дзякуючы нашай супрацы, дзякуючы дапамозе нам з боку літоўскай амбасады, амбасады Рэспубліка Літва у Беларусі. І персанальны дзякуй, яна не хацела выбірацца на гэтую сцэну, але прывітаем яе. Яна сёння ў непросты для дыпламатаў час выконвае абавязкі амбасадара Аста Андрыяўскіня. Давайте ёй падзякуем. Давайте падзякуем польскім дыпламатам, польскай амбасадзе і польскаму інстытуту у Менску. Давайте падзякуем летучаму універсітэту. Тыя, хто сёння, згодна з нашым новым трендам, любіць збірацца ў двары, слухаць не толькі канцэрты, але і лекцыі, напэўна, сутыкаліся, праўда, з нестомнай, руплівай працаю і Владимира Мацкевича, і Тацяны Вадалашскай, і Юліі Галіноўскай. Давайте падзякуем усім сябрам, удзельнікам летучага універсітэту. Думаю, што я яго пакуль не бачу, але мы яго зможам пабачыць на цырымоніі Гідройца. Я пра старшыню незалежнага саюзу. Мне чым далей, тым больш падабаецца дадаваць, каб не водзіць людзей у зман гэтае слова. Незалежны саюз беларускіх пісьменнікаў Барысу Петровичу. Увогуле, дзякуючы супрацы з ім, з саюзам, шмат што зрабілася магчымым. Дзякуй. Дзякуй нашым шаноўным гаспадарам за гэтую сцэну, за гэтыя сцены. Хочацца выказаць падзяку спадару Александру Зінкевічу, дырэктару Палацу мастацтваў. Дзякуй саюзу мастакоў і саюзу дызайнераў, нашым важным актыўным партнёрам. Ну і непазбежна ёсць некалькі падрыхтаваных выяваў і, відаць, мае сэнс адкаментараваць. Мы фактычна не проста праводзім 4-дзённы фестываль. Мы сёлета выходзім на фінішную прямую дзейнасці прадмовы. Даўным-даўно у
добрые, да, пандемичные часы, ранней весною 2020 года мы провели 4 выездные сессии у регионах. Давайте поглядим, дапамажыце зірнуць, як гэта было. А было гэта найперш у Віцебску, было гэта потым у Горадні, было гэта у Берасці, ці я блытаю месцамі. Спачатку ў Берасці, Брэсце, потым у Горадні, Гародні, Гродня. Гэта ўсё адзін горад і фестываль прадмовы ў ім пабывала. Пасля конкурсу, вельмі гарачага інтэрнэт-конкурсу, Бабруйск здабыў сабе права 4-й важнай пляцоўкі для прадмовы. І калі свет уже паціхеньку зачыняў дзверы, вокны надзяваў маски, бабруйчане рызыкнули и приняли нас на своей пляцоўцы. Віцебск, Берасця, Горадня, Бабруйск. Доўгі перапынак, кастрычнік, які не адбыўся, красавік, кастрычнік. Кожны беларус, які ідзе да беларускай мовы, абавязкова мусіць блытаць родны і местный склон у беларускай граматыцы, кастрычнік і красавік. Калі чалавек пачынае хвалявацца, абавязкова з яго гэта хоць раз ды вылезе. Добрыя людзі, вы насамрэч галоўныя героі, якія адгукнуліся, прыйшлі, праявілі цікаўнасць, салідарнасць, смеласць. Гонар вам і пашана, я вам зараз вот пляскаю з гэтай сцэны, а вы долучайтеся, калі ласка. Шчыры дзякуй нашим волонтерам, якія самаахвярна. Пакажыцеся прысутныя тут, памахайце людзям рукамі, а яны запомняць вашыя прыгожыя, мужныя, сацыяльна адказныя і грамадска актыўныя абліччы. Дзякуй вялікі. То мы робім. Урачыстая прадмова, можна сказаць, адбылася, і мы маем некалькі хвілінаў у чаканні важнай літаратурнай дыскусіі. Гэта будзе адначасова размова пра традыцыі і актуаліі ў Бел-ліце, у беларускай літаратуры, і прэзентацыя адной вельмі нестандартна зробленай кнігі нашага класіка Янкі Купалы, ягоная выбраная, зробленая Ганнай Северынец праз некалькі хвілін. На гэтай сцэне, калі я не памыляюся, праўда, адбудзецца гэтая дыскусія. Не знікайце, а калі знікаеце толькі для праветрывання. У нас ёсць нейкія базавыя, як гэта сказаць, гігіенічныя працэдуры. Мы праветрываем памяшканне паміж імпрэзамі, ці ўжо нічога не баімся і калегі маўчаць. То кожны для сябе вызначае меру сваёй адказнасці і бяспекі. Але помніце пра небяспеку.